14 студзеня у Беларусі святкуюць дзіўнае свята, якое складана растлумачыць і нават перакласці замежніку стары новы год. Мне ў прынцыпе падабаецца наш калядны цыкл святкаванняў, які пачынаецца яшчэ ў 20-х чыслах снежня і доўжыцца аж да 14 студзеня. Але ад 14 студзеня неверагодна патыхае каланіяльнасцю. Запытайце ў сваіх сяброў, адкуль у нас гэтае свята, і з вялікай верагоднасцю яны вам будуць нешта распавядаць пра Петра I, які ў нас перанёс святкаванне новага года на 1 студзеня. І гэта капец. Бо Пётр I, нават калі б і хацеў, не змог бы ў нас перанесці святкаванне новага года на 1 студзеня, бо ў той момант у Рэчы Паспалітай ужо і так святкавалі 1 студзеня. А Пётр I быў кіраўніком суседняй, іншай дзяржавы. Ён не мог мяняць календары ў нас. Але гэта пра тое, наколькі моцна ў нас заселі гэтыя чужыя гістарычныя наратывы. Мы паўтараем іх, проста не задумваючыся. Давайте пагаворым пра гэтыя чужыя наратывы і ў прыватнасці пра Петра I. Дык вось, дзіўна было б, калі б Пётр I ў Беларусі пераносіў бы святы. Я ўжо патлумачыў. Па-першае, не было ў яго такіх паўнамоцтваў, па-другое, у Беларусі Новы год пачалі святкаваць 1 студзеня яшчэ ў 1583 годзе. Папа рымскі Григорий XIII увёў свой григоріанскі календар, і Рэч Паспалітая першай увяла яго на сваёй тэрыторыі, адначасова з Іспаніяй і Партугаліяй. Адбылося гэта 15 кастрычніка 1582 года. Таму 1 студзеня 1583 года нашы продкі ўжо святкавалі па-новаму. А што ў гэты час у Расіі? А ў гэты час у Расіі проста зімовы рабочы дзень 7000 нейкага там года па юліанскім календары. Бо юліанскі календар вёў адлік ад стварэння свету, а не ад нараджэння Хрыста. А што ж Пётр I? А ён увёў у Расійскай імперыі замест юліанскага календара так званы візантыйскі. Розніца ў тым, што пачатак года сапраўды пераносіўся на 1 студзеня, і адлік гадоў пачынаўся ад нараджэння Хрыста. Пры гэтым у візантыйскім календары заставаліся тыя ж самыя пабылкі з высакоснымі гадамі, якія былі і ў юліанскім. Гэта проста неправільны календар быў, неправільна падлічаны. З-за гэтай памылкі паміж григоріанскім і візантыйскім календарамі розніца ў датах. На момант прыняцця григоріанскага календара яна складала 10 дзён. І амаль кожнае стагоддзе розніца гэтая павялічваецца яшчэ на 1 дзень. То бок нашыя продкі, у адрозненне ад расейцаў, жылі сінхронна з усім цывілізаваным светам. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай Расія нам таксама вярнула свой неправільны календар. І назад да цывілізацыі мы вяртаемся на дзіва толькі пры камуністах. Менавіта бальшавікі уводзяць на ўсёй тэрыторыі Савецкага Саюза григоріанскі календар канчаткова. Пасля гэтага ў нас і з'явіўся Новы год і стары Новы год з розніцай спачатку 13, а цяпер уже 14, по-мойму, дзён. Другі міф звязаны з Петром I. Матюкацца хочацца, калі яго чую. Гэта тое, што ён прывёз нам бульбу. Блін, неправда. Па-першае, Пётр і ў Расію так сабе прывёз бульбу. То бок, факт наяўнасці бульбы пры Пятры адназначны факт. Але ж прывёз ён яе проста як заморскую дзіковінку для ўласнага стала, каб здзівіць набліжаных. Масавы распаўсюд бульбы па Расіі пайшоў толькі пры Екацеріне II. Яна выдала адмысловы ўказ пра масавы распаўсюд гэтага карняплода. І ў адказ атрымала бульбяныя бунты. Пры гэтым у Беларусі у той самы час бульба, хоць і не стала яшчэ настолькі звычайнай стравай, як зараз, але ж і рэдкасцю на сталах сялянаў не была. Бульба ў нас распаўсюдзілася настолькі хутка і якасна, што з 19 стагоддзя адна толькі Гродзенская губерня давала чвэрць усяго ўраджаю гэтага карняплода па Расійскай імперыі. Калі не Пётр, то хто ж да нас прывёз бульбу? А яна да нас прыйшла з Прусіі. Прыблізна ў той жа час, калі Пётр пантаваўся ёй у Расіі, яна прыйшла і да нас, але ў нас яна атрымала распаўсюд хутчэй. Так што пазітыўны ўплыў Пятра на Беларусь – гэта чысты міф. Ні календар, ні бульба – гэта хлусня. А вось негатыўны ўплыў відавочны. Пётр I нічога добрага ў Беларусь не прывез. Затое ўласнаручна забіў полацкіх манахаў-пакутнікаў, па яго загадзе альбо па выпадковасці, але па яго віне быў зарваны полацкі Сафійскі сабор і разбураныя амаль усе замкі па Прыдняпроўі. Ён вёў на тэрыторыі Беларусі так званую паўночную вайну і вёў яе метадам выпаленай зямлі. З-за такой тактыкі ў выніку загінула траціна насельніцтва Беларусі. Вось агульна прынята, што падчас Другой сусветнай вайны у Беларусі загінуў кожны чацвёрты.
чвэрць насельніцтва. А дзякуючы Пятру загінула траціна насельніцтва. Удумайцеся ў гэтую лічбу. І вы можаце ўявіць, каб, напрыклад, у Копысе было урочышча гітлеравец альбо ручай гітлераўскі. Праўда, немагчыма такое ўявіць. А затое Петроўскі вал у Копысе – гэта наша рэчаіснасць. Вось бы здзівіліся б жыхары Копысе пачатку 18 стагоддзя, калі б даведаліся, што іх нашчадкі называюць мясцовае замчышча ў гонар таго, хто знішчыў мясцовы замак. Чаму так? Да таму, што ўжо амаль 35 год мы жывем у незалежнай дзяржаве, а пры гэтым застаемся ў расейскай інфармацыйнай прасторы. Гэта для іх Пётр вялікі вождь, які і Новы год прынёс і бульбу і ўсё астатняе. А для нас ён забойца і разбуральнік. Нешта ў нашай гісторыі неправільна.